Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Раніцай 23 верасня у рэжыме жэстачайшай сакрэтнасці Александр Лукашенко правёў інаўгурацыю. Прычым сакрэтнасць была такой, што нават намёку правядзення урачыстай працэдуры ў гэты дзень не выйшла за межы вузкага кола запрошаных на гэтае мерапрыемства. Чаму інаўгурацыю вырашана было праводзіць у рэжыме сакрэтнасці і што новы статус Лукашэнкі мяняе як для беларусаў, так і для міжнароднай супольнасці. Пра гэта і ўсё іншае мы зараз пагаворым з маім госцем. З намі на сувязі палітычны аглядальнік Валерый Карбалевич. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый дзень. Спадар Валерый, я вось працытую словы, якія нібыта сказаў Лукашенко падчас вось гэтай сакрэтнай інаўгурацыі. На мове оригинала цитую: «День вступления в должность президента – это день нашей с вами победы, убедительной и судьбоносной». Скажите, кай ласка, такі вось фармат правядзення інаўгурацыі, ён сведчыць пра пераканаўчую і лёсавызначальнасць гэтай вот нібыта чарговай элегантнай перамогі Лукашэнкі? Сапраўды, сакрэтная інаўгурацыя замест усенароднага свята зусім не сведчыць пра якую-то перамогу беларускага народа. Хутчэй гэта сведчыць пра перамогу Александра Лукашэнкі над беларускім народам. Вось калі такой фармулёўцы, то можна як бы прыняць. Вось. Сапраўды, вось гэтая сакрэтная інаўгурацыя – гэта лішні штрых, які засведчыў сумнеўную легітымнасць і адбыўшыхся выбараў, і вось прэзідэнцкага статуса Александра Лукашэнкі, бо калі сапраўды за Александра Лукашэнку прагаласавала 80%, як ён сам усіх упэўнівае і як пра гэта сведчыць і даказваюць афіцыйныя асобы, то чаго хавацца ад народа? Тады трэба гэта сапраўды правесці ўрачыста, вялікую колькасць людзей, магчыма, у некім вялікім фармаце. Вось калі інаўгурацыю праходзіць прэзідэнт ЗША, то там десяткі тысяч людзей запрашаюцца, гэта ўсенароднае свята. Вось, а тут зрабілі ўсё сакрэтна і ўсё тайна. І гэта сведчыць пра тое, што і сам Лукашенко, і яго бліжэйшае атачэнне разумеюць усю сумнеўнасць ягонага цяперашняга статуса. І гэтая сакрэтнасць толькі зафіксавала вось гэтую сумнеўнасць. Як жартуюць ужо у інтэрнетах, як кажа Лукашенко, гэтыя вот усе 80% і былі запрошаныя на сённяшняе мерапрыемства. Тым не менш, на ваш погляд, чаму яны вырашылі менавіта так вось у рэжыме надзвычайнай канспірацыі правесці ўсё гэтае мерапрыемства? Чаго баяліся там, ці вот, ну, чаму? Калі б пра гэтую інаўгурацыю, пра дату яе абвясцілі загадзя, я думаю, што ў Беларусі былі б масавыя пратэсты. Людзі выйшлі б на вуліцу, прычым пайшлі б туды менавіта да палаца незалежнасці, і менавіта там арганізавалі б акцыю пратэста. І менавіта вось гэтая карцінка з масавымі пратэстамі, якім маглі спадарожнічаць некія сутыкненні з сіламі правааховы, і, магчыма, там былі б і затрыманыя, і, можа, пабітыя, і ўсё бы гэта выглядала б вельмі непрыгожа. То бок на такім фоне, у такім кантэксце праходзіла б інаўгурацыя. Таму вырашылі гэтага пазбегнуць і зрабіць усё тайна. Атрымалася таксама не вельмі добра, таму што тайная інаўгурацыя – гэта сапраўды
сведчанне сумнівнасці выбараў і сумнівнасці прэзідэнцкага статусу. Но паміж двумя гэтымі непрыемнасцямі улады вырашылі, што таемная інаўгурацыя будзе меншае зло, чым інаўгурацыя на фоне масавых пратэстаў. Ну вось Анатоль Старкоў, які вельмі любіць Лукашэнку і пабудаваную ім сістэму з ЗША, піша тым не менш: легітымнасць тут ні пры чым, умовы інаўгурацыі апісаныя ў Канстытуцыі, яны былі выкананыя, а да таго былі выкананыя ўсе умовы выбараў 2020 і пасля іх выбары адбыліся, ЦВК агучыла вынікі, кандыдаты аспрэчвалі вынікі, але атрымалі адмову камісіі. Такім чынам Лукашенко легітымны прэзідэнт РБ. Ну вось так вось спадар Старкоў, жывучы ў ЗША, лічыць сітуацыю. На ваш погляд, що ж такі умовы інаўгурацыі выкананыя і ўвогуле прычым тут легітымнасць? Справа ў тым, што сам фармат інаўгурацыі не прапісан дакладна ў нейкіх заканадаўчых актах. Таму фармальна інаўгурацыя як бы да працэдуры тут як бы з гледзячы тэхнічнай ці юрыдычнай можна гэта было б і не прыдзірацца. Але мы кажам пра палітычны аспект, мы кажам пра інфармацыйны эфект. А вот палітычны інфармацыйны эфект ад тайнай інаўгурацыі, ён вельмі негатыўны, і ён лішні раз засведчвае, што Лукашенко добра разумее, што ніякіх 80% у яго падтрымку няма. Калі 80%, то не варта б нічога было баяцца. А вось паколькі ён гэта праводзіць утайна, то ён разумее, добра разумее, у якой краіне ён цяпер жыве і які ў яго сапраўдны рэальны статус. Павел Латушка ўжо пракаментаваў гэтую інаўгурацыю і сказаў, што Лукашенко згубіў апошні шанец сысці. Але ці ўвогуле было ў яго ў планах скарыстацца гэтым шансам? Такое адчуванне, што і рыхтавалася это ўсё, ведаючы, што ніякіх шансаў ніхто нічым карыстацца не будзе. Сапраўды, вот з гэтым актам інаўгурацыі Лукашенко як бы фармалізаваў сваю адмову ад любых перамоваў з апанентамі, ад любых перамоваў з пратэстуючым народам, ад перамоваў з камандай Святланай Ціхановскай і як бы, што называецца, спаліў усе масты, і цяпер як бы назад дарогі няма. Але ён пра гэта казаў і раней, ён і дасюль цвёрда заяўляў, што ні на які дыялог, ні на якія перамовы ён не пойдзе. Таму гэта проста фармальны акт вось гэтай пазіцыі і не больш за тое. Таму не думаю, што хтосьці чакаў, што Лукашенко пойдзе на перамовы. Глядзіце, вось мы кажам пра такую жестачайшую сакрэтнасць усяго мерапрыемства. Тым не менш, калі ты яго праводзіш, па логіцы павінна ж быць ўсё ж такі якая-ніякая карцінка, і дзяржаўнае тэлебачанне па логіцы павінна быць прысутнічаць там, каб гэта ўсё для гісторыі, так бы мовіць, адзняць. Але, як я разумею, гледзячы па навінах, якія толькі што прайшлі па БТ, нават дзяржаўнае тэлебачанне не мае карцінкі знутры самого гэтага мерапрыемства. То есть тэлевізійшчыкаў нават не паспелі ці не захацелі туды дапусціць. Не было нікога з замежных дыпламатаў. Мы зараз абтэлефанавалі амбасады, і нам кажуць усе, што не тое, што не запрашалі, але нават не папярэджвалі пра магчымасць правядзення гэтага мерапрыемства. Наколькі я разумею, нават расійскага пасла не запрашалі і не папярэджвалі. Гэта пра што сведчыць, на ваш погляд? Я маю на увазе, можа быць, сапраўды рашэнне прынялося вось так рэзка, спантанна ў апошні момант? Не, я гэта выключаю. Гэта была спецаперацыя, добра спланаваная, добра арганізаваная і добра праведзеная.
калі б запрашалі замежных паслоў, то абавязкова адбылася б уцечка інфармацыі. І таму вырашылі, каб прадухіліць такую уцечку, трэба правесці гэта вось у такім тайным фармаце. Што тычыцца тэлебачання, я думаю, што вечарам пакажуць. Я думаю, што тэлездымкі былі, вось, проста пакуль магчыма баяцца, што вечарам народ можа выйсці на вуліцу. І вось, каб не справакаваць зноў сёння народныя пратэсты, ну, магчыма, пакуль не вельмі афішуюць вось гэты момант. А што тычыцца, зноў вяртаючыся да замежных дыпламатаў, ну, не думаю, што гэтая працэдура сённяшняя неяк моцна паўплывае на пазіцыю, скажем, якіх-то суб'ектаў, ці то на захадзе, ці то на ўсходзе. На захадзе вызначыліся, як і на ўсходзе, дарэчы, вызначыліся ўжо, і сама працэдура інаўгурацыі на гэта ніяк не паўплывае. Мы да гэтага пытання яшчэ крыху пазней вернемся. Я зараз вось хочу іншы аспект, і ён пра яго, дарэчы, пытаецца вот Евгений Кавалеўскі. Ён да вас пытанне такое адресуе: ці магчымая радыкалізацыя пратэста пасля гэтай інаўгурацыі? Ну і сапраўды, я ўжо чытаю у розных соцсетках, тэлеграм-каналах аб'явы пра месца сустрэчы і час сустрэчы для нязгодных, але наколькі шырака, вот як людзі, на ваш погляд, паставяцца да ўсяго гэтага? Ну, я не думаю, што гэта памяняе неяк моцна палітычны расклад у краіне. Тыя людзі, якія не прызналі легітымнасць выбараў, не прызналі легітымнасць выбрання Александра Лукашэнкі, яны не будуць прызнаваць, не гледзячы ні на якую інаўгурацыю. Вось. Як гэта паўплывае на маштаб пратэстаў? Ну, цяжка сказаць. Я шчыра думаю, што як бы моцна не паўплывае. Наўрад ці гэтай інаўгурацыі Лукашенко некага пераканаў з сваіх праціўнікаў. Я думаю, што на маштаб пратэстаў будуць уплываць некія іншыя чыннікі, а не вось гэты сам факт інаўгурацыі. Хаця сёння я, магчыма, думаю, што так, некія пратэсты зноў будуць, і яны будуць, так сказаць, пазачарговыя, таму што калі казаць пра чарговыя, то гэта, як правіла, субота-нядзеля, а па буднім дням як бы гэтыя пратэсты ўжо не праводзіліся маштабна, ну а сёння можа быць, што будуць яны. Цяжка сказаць, у якіх маштабах і ў якіх памерах. Ну вось наши слухачы-гледачы папраўляюць нас, што ўжо нібыта па АНТ показалі кадры знутры з самого мерапрыемства. Ну, магчыма, на той момант, калі мы глядзелі, яшчэ нічога не было, і тут ужо відаць спадар Валер правы, што сапраўды, відаць, ўсё ж такі здымкі былі, яны, можа быць, не паспелі іх на той момант яшчэ там сманціраваць, каб даць у эфір. І далей тады, спадар Валер, я хочу вярнуцца да тэмы легітымнасці, дакладней, ну вось прайшла інаўгурацыя. І што гэта дадае да, ну я не знаю, магчымасцяў, статусу ці яшчэ чаго Лукашенко? Вот што ён зараз можа, атрымаўшы эту інаўгурацыю, рабіць тое, чаго ён, ну, не мог яшчэ учора? Ну, все ж таки акт інаўгурацыі азначае, што мінуўшая прэзідэнцкая кадэнцыя Лукашэнкі закончылася. Яна закончылася не 5 ці 6 лістапада, а менавіта сёння пачынаецца новая прэзідэнцкая кадэнцыя. Ну, гэта фармалізаваная працэдура, якая павінна перад дзяржаўным апаратам беларускім засведчыць факт легітымнасці Александра Лукашенка ў статусе прэзідэнта. Я не думаю, што
гэты тэхнічны акт неяк моцна паўплывае на ўсю сітуацыю ў краіне, на прызнанне статуса Лукашэнкам. Бо мы бачылі, што вось цягам гэтых падзей пасля 9 жніўня дзяржаўны апарат Беларусі, сілавыя структуры Беларусі у асноўным і цэлым захавалі лаяльнасць да Александра Лукашэнкі. І гэтае сённяшняе мерапрыемства, яна, в прынцыпе, мала паўплывае на гэтую лаяльнасць. Это просто фармальная працэдура, якая павінна юрыдычна засведчыць ягоную легітымнасць. Але легітымнасць – это такая рэч не столькі юрыдычная, колькі палітычная, маральна-псіхалагічная легітымнасць – это прызнанне грамадствам, чынавенствам права гэтага чалавека кіраваць дзяржавай. Вось. І гэты дзяржаўны апарат ён і дасюль прызнаваў, і цяпер будзе прызнаваць. Тая вялізная частка беларускага грамадства, якая не прызнае легітымнасць Лукашэнкі, яна і не будзе прызнаваць яго. Вось. У чым гэта практычна будзе праяўляцца, пакуль цяжка сказаць. Вы сказали про тое, што ніяк і на міжнародным, вось так бы мовіць, узроўні сярод міжнароднай супольнасці, там, скажем, нейкага там замежнага істэблішмента, так бы мовіць, гэтая інаўгурацыя нічога не мяняе, таму што як Захад вызначыўся у дачыненні і да выбараў, і да статуса Лукашэнкі, так і ўсход вызначыў. Тым не менш, ўсё ж такі зараз ёсць такая сітуацыя, што хтосьці там, можа быць, нейкія краіны раздумвалі, ці весці яму размову з Лукашэнкам. Там хтосьці думаў там пра іншае, ці накіроўваць амбасадараў, таму што каму ўручаць даверныя граматы і гэтак далей. Зараз гэта нешта мяняе ўсё ж такі? Я думаю, што нічога гэта па вялікаму рахунку не мяняе. Вось. І пытанне, каму ўручаць даверчыя граматы, так, яно застаецца, яно будзе актуальным. Вось. Як будуць выходзіць з гэтай сітуацыі тыя краіны, якія не прызнаюць Лукашэнка законным прэзідэнтам, я пакуль не магу адказаць. Вось. Але гэта такая прававая юрыдычная сітуацыя цікавая. Але я б хацеў бы звярнуць увагу вось на якую акалічнасць. Расія сапраўды прызнала перамогу Лукашэнкі, павіншавала яго і лічыць сапраўды Лукашэнку законна выбраным прэзідэнтам. Але вось у недавнім інтэрв'ю міністра замежных спраў Расіі Сергея Лаўрова тэлеканалу RTVI, ён фактычна прадэклараваў тую пазіцыю, якую заняла Масква, і якую, як можна зразумець, Лукашэнку прапанавалі ў Сочы падчас перамоваў з Пуцінам. То бок, Расія прызнае Лукашэнку прэзідэнтам і пераможцам на гэтых выбарах, але Лукашэнка павінен ісці на кампраміс з грамадствам, і гэты кампраміс павінен палягаць у тым, што прынимаецца новая канстытуцыя, пасля канстытуцыі павінны прайсці датэрміновыя выбары. Датэрміновыя, слова падкрэсліваю. Менавіта вот такую пазіцыю займае Масква. Аднак, як можна зразумець, Лукашэнка, можа, ў Сочы і паабяцаў Пуціну гэта, але вярнуўшыся, ён заявіў недавно, што наступныя выбары па Канстытуцыі. А па Канстытуцыі гэта ў 25-м годзе. І гэта абсалютна іншая пазіцыя, чым тую, якую прапанавала Расія. То бок, я бачу тут патэнцыйны канфлікт у тым, што Лукашэнка пакуль не хоча ісці на паваду ў той лініі, якую прапанавала Масква. А Масква прапанавала, што Лукашэнка не павінен быць все 5 гадоў прэзідэнтам, а павінен будзе сысці
дзесьці ў сярэдзіне гэтай прэзідэнцкай кадэнцыі. Ну вось гэта такая цікавая калізія у перамовах паміж Масквой і Мінскам. У што яна выльецца, цяжка сказаць. Дарэчы, сапраўды, з аднаго боку, што мы маем? Зараз Пескоў заявіў, што Кремль ніякім чынам не каментуе сённяшнюю інаўгурацыю Лукашэнкі. Ну і дадаў яшчэ, што Пуцін у бліжэйшы час у Мінск не збіраецца. З другога боку, вось я чытаю, Яўхім піша пра тое, што Венедыктаў проста зараз на Эхо Москвы расказвае гісторыі, што Лукашенко насамрэч перамог. З трэцяга боку, вось уся гэтая калізія адносінаў і сочынскіх дамоўленасцяў, пра якія вы кажаце, натыкае на такія думкі. Ўсё ж такі, чаго чакаць далей ад гэтай беларуска-расійскай Санта-Барбары? Ну, гэта ўсё ў стылі Александра Лукашэнкі. Ён рэагуе на сітуацыю і выгадвае, якая пазіцыя самая лепшая. Апынуўшыся ў складанай сітуацыі адразу пасля прэзідэнцкіх выбараў, ён стаў тэлефанаваць Пуціну і прасіць дапамогі. Прычым прасіць вайсковай дапамогі, на што я звярнуў бы ўвагу. Пуцін яго падтрымаў, Пуцін паабяцаў вайсковую дапамогу, аказаў палітычную, дыпламатычную, інфармацыйную, ну а і цяпер уже і фінансавую падтрымку. Лукашенко умацаваў, дзякуючы Расіі, свае пазіцыі, умацаваў перад вачыма беларускай номенклатуры, перад вачыма беларускіх сілавікоў. Ну і цяпер, калі ён адчуў ужо сваю сілу, то я так разумею, што ён цяпер выгадвае, ці варта пацвердзіць тыя абяцанні, якія ён даваў Пуціну, ці не варта. Ці сказаць, ну, прабач, я пагарачыўся, это была... Мои абяцанні былі ў той момант, калі была іншая сітуацыя, цяпер у мяне моцныя пазіцыі, таму я гэтыя абяцанні бяру назад і буду спрабаваць, так сказаць, гуляць у новую гульню і паспрабаваць у яе выйграць. Тут жа маса варыянтаў можа быць, скажам. Тая ж канстытуцыя можа быць прынята ў 22-м годзе, як, дарэчы, беларускі афіцыйны бок у тых дакументах, якія ён адправіў ОБСЕ і Расію, зафіксаваў. Але, скажам, уступленне ў сілу гэтай канстытуцыі можна перанесці на той жа 25-й год, калі чарговыя прэзідэнцкія выбары будуць. Вось, ці зрабіць канстытуцыю, скажам, па мадэлі Назарбаева, па мадэлі Казахстана, дзе сапраўды паўнамоцтва прэзідэнта паменшыць, павялічыць паўнамоцтва некага умоўнага сакратара Рады бяспекі і перацягнуць туды прэзідэнцкія паўнамоцтвы. Ну і так Лукашенко выканаве свае абавязкі, што да, больш балатавацца на пасаду прэзідэнта не будзе, ну але застанецца сакратаром Рады бяспекі, як Назарбаев, з вялізнымі паўнамоцтвамі. Ну, як варыянт. І тут такіх варыянтаў можа быць даволі шмат. І я думаю, што пакуль Лукашенко не вызначыўся, які ён варыянт бярэ на ўзбраенне, а будзе глядзець па таму, як будзе развівацца сітуацыя. І, дарэчы, будзе глядзець па таму, які будзе маштаб пратэстаў. Калі ён будзе затухаць, это адна сітуацыя. Калі маштаб будзе ўзрастаць, ну, тады, магчыма, ён будзе думаць, як сапраўды паціху сысці. Я такога не выключаю, асабліва пад ціскам Расіі. Лукашенко сказаў неяк, ну вот, датычна патрабаванняў правесці новыя выбары. Вот яго фраза такая: мы выбары правялі, мы атрымалі вынік, іншых выбараў вам не будзе. Зараз можна сюды дадаць: мы правялі інаўгурацыю і іншай там інаўгурацыі вам не будзе. Але на ваш погляд, як ўсё ж такі ва ўсёй гэтай сітуацыі, таемная яна, не таемная, але вось прайшла нібыта, як некаторыя нават лічаць, у адпаведнасці з усімі патрабаваннямі там і літарамі законаў, як дзейнічаць апанентам улады? Ну, ведаеце... Ну, то есть меняе гэта што-небудзь ці не? Па вялікаму рахунку гэта нічога не мяняе.
Таму што было рашэнне цэнтру выбаркама, пратэстуючае грамадства яго не прызнала. Было рашэнне Канстытуцыйнага суда, і гэтае рашэнне таксама пратэстуючае грамадства не прызнала. Ну вось цяпер інаўгурацыя. І я думаю, што пратэстуючае грамадства і гэта не прызнае. Бо фактычна грамадства беларускае не прызнае увогуле легітымнасць дзейных дзяржаўных інстытутаў. У гэтым праблема. І таму гэта не мяняе па вялікаму рахунку ўвесь палітычны расклад у краіне. Я думаю, што на маштаб пратэстаў будуць уплываць іншыя чыннікі, не звязаныя наўпрост з гэтай працэдурай інаўгурацыі. Я калі пытаўся у вас, ну вот якія там паўнамоцтвы дае тут можа быць унутры краіны дадатковыя вось гэта правядзенне інаўгурацыі, я сярод іншага, ну і можа найперш меў на ўвазе іншае. Вот глядзіце, у нас і на сёння беспрэцэдэнтны ўзровень рэпрэсій. За час пратэстаў каля 12,5 тысяч людзей былі затрыманыя. Прайшлі большасць з іх праз розныя там Акрэсціна, Жодзіна і тут і рэгіёны, таксама іхнія там ізалятары. Вот сёння мы маем такі ўзровень рэпрэсій. Зараз інаўгурацыя праведзена. Гэта дае нейкае, я не ведаю, калі так можна казаць, маральнае ў дачыненні да гэтай улады, тым не менш маральнае права ім яшчэ больш разганяць, тым больш сказаць, што ўсё, у нас ужо ёсць прэзідэнт, ужо інаўгурацыя прайшла, так што зараз мы тут увогуле вас тут будзем мачыць па-чорнаму. Можна чакаць такога, што вот зараз мы ўжо канкрэтна можам з вами рабіць усё, што заўгодна, калі тут вы супраць. Маштаб рэпрэсій, не думаю, што залежыць ад самого факта інаўгурацыі. Маштаб рэпрэсій залежыць ад адчування пагрозы з боку пратэстоўцаў і якое гэта адчуванне, скажем, у Александра Лукашэнкі. Калі ён бачыць, што пагроза вялікая, то маштаб пратэстаў павялічыцца. Калі не, то не, это па-першае. Па-другое, зноў жа, я думаю, што для Лукашэнкі ў пэўным сэнсе важна вонкавая карцінка, якую падаюць тэлеканалы, прычым замежныя. Таму што тое, што адбывалася першыя 3 дні, вельмі моцна сапсавала рэпутацыю Александра Лукашэнкі. І таму, і магчыма, і Пуцін яму сказаў, што мы цябе падтрымаем, але ж ты глядзі, каб тут, так сказаць, на вуліцы там крыві не было, бо тады пасля гэтага Маскве будзе цяжка падтрымліваць. І магчыма, Пуцін пэўныя абавязательства ўзяў перад еўрапейскімі палітыкамі. Зверніце ўвагу, Пуцін жа размаўляў про беларускую сітуацыю з прэзідэнтам Францыі Макроном і з канцлерам Германіі, Нямецчыны Ангелай Меркель. І я цалкам дапускаю, што размова была прыклада такая. Пуцін сказаў, не ўмешвайцеся ў справу Беларусі, Беларусь наша сфера ўплыву, і таму мы там будзем разбірацца. На што заходнія палітыкі ім маглі сказаць, добра, мы не супраць, няхай сапраўды Беларусь будзе сферай вашага ўплыву. Але калі так, ну так разбярыся так, каб не лілася кроў, каб на вуліцы не білі пратэстуючых, каб забітых не было, і так далей, і так далей. І, магчыма, Пуцін, так сказаць, Лукашэнку і кажа, што так, ты ж глядзі там, не перагібай палку. Бо мне цяжка будзе цябе абараняць. І гэта таксама пэўны стрымліваючы чыннік, які ўплывае на маштаб рэпрэсій. Ну, але, ведаючы характар Александра Лукашэнкі, я баюся, што па мере спаду пратэснага руху, маштаб рэпрэсій павялічыцца. Лукашенко будзе помсціць
ўсім сваім апанентам, таму што ён атрымаў цяжкую псіхалагічную траўму, а траўмаваны чалавек, ён, ведаеце, такі будзе пра гэта памятаць і будзе спрабаваць адпомсціць усім. І гэта, мне падаецца, таксама важны чыннік, які будзе ўплываць на маштаб рэпрэсій. На маштаб пратэстаў. Пакуль мы бачылі толькі што новыя рэпрэсіі уцягвалі ў пратэсны рух усё новыя і новыя слаі грамадства. Калі зараз будуць паспрабаваць увогуле напалмам выпаліць усё пратэснае поле, да чаго гэта можа прывесці? Мы практычна сёння назіраем псіхалагічную сітуацыю грамадзянскай вайны. І узмацненне рэпрэсій гэтую сітуацыю толькі узмацніць, паглыбіць гэты агульнанацыянальны раскол, які адбываецца ў Беларусі, падвысіць палітычную ролю сілавых структур у межах беларускага палітычнага рэжыму. Сілавыя структуры ўсё больш будуць становіцца дзяржаваствараючымі інстытутамі. І гэта будзе іншы палітычны рэжым па сваёй палітычнай прыродзе. Ён ужо не будзе абапірацца на падтрымку грамадства, ён будзе апірацца чыста на рэпрэсіі, чыста на голую сілу. А гэта значыць, што і палітычная вага сілавых структур і як і дзяржаўнага апарата, як і номенклатуры ў цэлым падвысіцца. То бок гэта будзе мяняць прыроду палітычнага рэжыму і не ў лепшы бок. Ўсё ж такі як вам падаецца, уся гэтая сітуацыя, мы шмат казалі пра тое, што ідзе вялікая пагроза для суверэнітэта незалежнасці Беларусі. Зараз, калі выглядае на тое, што Лукашенко нейкім чынам, я не ведаю, не выконвае дамоўленасці, да якіх дайшлі яны з Пуціным падчас сустрэчы ў Сочы. Пагроза гэта павялічваецца, не павялічваецца. Як вы ўвогуле ацэньваеце эту сітуацыю? Безумоўна, пасля выбараў уплыў Расіі на Беларусь даволі моцна павялічыўся. Тут сапраўды ўжо з'явіліся расійскія журналісты, магчыма, расійскія паліттэхнолагі. Інфармацыйная моцная падтрымка Расіі в Беларусі. Сапраўды Беларусь зараз паўстала перад пагрозай суверэнітэту. І калі Масква, карыстаючыся слабасцю Александра Лукашэнкі, паспрабуе на яго націснуць, паспрабуе прымусіць яго падпісаць усе тыя 31 інтэграцыйную карту, то сапраўды гэта будуць крокі па змяншэнню беларускага суверэнітэту. Таму што, разумееце, сёння працэс інтэграцыі беларуска-расійскай падышоў да такой мяжы, што любы крок па паглыбленню інтэграцыі будзе азначаць ўсё новы крок па змяншэнню аб'ёму беларускага суверэнітэту. Ці скарыстаецца Расія гэтым? І калі скарыстаецца, то калі, у якой форме? Гэта пытанне, на якое пакуль няма адказу. Таму што рабіць гэта хутка Масква асцерагаецца, я так разумею, бо разумее, што у тую наэлектрызаваную атмасферу, якая існуе ў Беларусі, калі яшчэ і падліць гэтага алею ў агонь, у полымя алею ў выглядзе паглыблення інтэграцыі, гэта можа выклікаць новы выбух пратэсту. Таму фактар беларускага грамадства, які выходзіць на вуліцу, гэта той чыннік, які павінны улічваць у сваёй палітыцы і сам Лукашенко, і Масква. Цяпер ад яго ніяк не пазбавіцца.
Да, вот мяне больш за ўсё палохае у пачутым ад вас пра словы вашы пра псіхалагічную траўму, якую ён атрымаў вот у выніку гэтых выбарчай кампаніі, пратэстаў і ўсяго астатняга. А тут яшчэ дадатковая псіхалагічная траўма, гэта неабходнасць вось у такім канспіралагічным нейкім ключы правесці заканспіраваную таемную інаўгурацыю. Відаць, это таксама вельмі моцна ударыць па яго там гонару і самалюбію. Безумоўна, тут шмат уплывае чыннікаў. Не толькі пратэстуючы народ, не толькі павялічваючыся ўплыў з боку Расіі, не толькі непрызнанне яго прэзідэнтам з боку Еўрапейскага звязу, не толькі той факт, што фактычна палітыка шматвектарнасці разбурана. Вось на гэтую палітыку было шмат высілак зроблена і МЗС беларускім і іншым. Але тут яшчэ адзін чыннік. Нема абсалютнай лаяльнасці сілавых структур. Яна ў цэлым ёсць, але не абсалютна не такая, якую хацеў бы Лукашенко. Зверніце ўвагу, невыпадкова падчас моцнага палітычнага крызісу Лукашенко мяняе ключавых фігур сілавога блоку. Змяніўся сакратар Рады бяспекі, змяніўся старшыня КДБ, змяніўся генеральны прокурор. Гэта невыпадкова. Падчас крызісу вострага такія ключавыя фігуры не мяняюць. І гэта значыць, гэта яшчэ адна дадатковая траўма для Лукашэнкі. А можа яшчэ якія ёсць, пра якія мы не ведаем, гэта ж закрытая сістэма палітычная. Зразумела. Дзякуй вялікі, спадар Валерый. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў палітычны аналітык Валерый Карбалевіч, і мы абмяркоўвалі сённяшнюю таемную інаўгурацыю Александра Лукашэнкі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Это быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.